Вітання усім! З вами ми, Кася і Вара. А гэта значыць, што ў эфіры самая ранішняя, забаўляльная і пазнавальная праграма «Добра ранак». Не хапае толькі Лесіка. Гэта каму Лесіка не хапае? Не, і ўсім нашым гледачам. І вам хочацца, каб тут ён сядзеў? Кася, мы вельмі любім Лесіка. Адкажыце мне толькі сумленна. Ці хочаце вы, каб тут сядзеў Лесік, сваімі вушамі нам з Варачкай перашкаджаў, камп'ютар свой паставіў, нешта мармытаў, ды парады увесь час даваў? Касечка, і я, і ўсе нашы гледачы вельмі любяць Лесіка і жадаюць, каб ён разам з намі праграму вёў. Ну тады сядзіце і чакайце свайго Лесіка, а я пайшла. Кася, ты куды? Мы же разом добры ранак вядзем. Без мяне! Вы што-небудзь разумееце? Я нічога. Куды пабегла Кася? Чаму знік Лесік? О, вы будете мне дапамагаць? Давайте разом адшукаем наших Касю і Лесіка. Так. І вось так. Скарыстаемся самымі сакрэтнымі спосабамі. Прыцягнем іх быццам магнітам. Вось гэту і вось гэтае. Так. Чакаем. Вы таксама гэта бачылі. Значыць, магніт падзейнічаў. Узмацнім яго дзеянне. Што цяпер будзе? Ага! З'явіліся, не запыліліся. Я на хвіліначку. І я складаны эксперымент праводзіў, таму носу не паказваў. Затое мой эксперымент атрымаўся. Салодкі спосаб падзейнічаў. А я зусім не на салодкае прыйшла. А на што? Мультфільм хацела паказаць нашым гледачам. Вы ж на яго зусім забыліся. Добрая ідэя, давайте глядзець. Зноў зніклі. Падказвайце мне, якім спосабам гэтых жэўжыкаў у пакой вяртаць? Ага, паспрабую. Ага, зноў злавіла вас. Варачка, гэта не ты нас злавіла. Гэта я вырашыў паглядзець, ці правільна ты ўсё ў камп'ютары ўключыла. І ты, Кася, таксама? Я? Я не, я просто мимо проходила и вырашила поцікавіцца, а чаму гэта ты ў экрану ліпла? А я ўжо подумала, што вы ў музей зайцоў адправіліся. А хіба ёсць такі музей? Так, у суседняй Расіі ёсць горад Каўроў. І там жыве много зайцоў? Я дома, і раней іх там жыло вельмі много. Нават герб горада вырашылі упрыгожыць 2 зайчыкамі. Ой, я гляджу, што герб з часам мяняўся, а зайчыкі працягвалі там сядзець. Вара, ты пра музей нам гаварыла. Напэўна, у гэтым горадзе і ёсць музей зайцоў. Так і ёсць. І там сабраны цацкі-зайчыкі з усіх куткоў зямлі. Сябры! А у каго з вас любімая цацка зайчаня? Можа, у вас ёсць і малюнак вашага любімца? Ці партрэт з цацкай-вушасцікам? Дашліце яго нам! У лісце раскажыце, якое імя ў вашай цацкі, як яна з'явілася ў вас і дзе чакае, калі вы ідзяце ў садок ці школу. А калі у нас назбіраецца вялікая колькасць вашых малюнкаў, мы наладзім вялікую выставу. Адрес, куды адпраўляць лісты, памятаеце? 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, программа «Добра ранак».
Добраранок. Ці можете скористатися електронною поштою добраранок.tv@gmail.com. Будем чекати ваших малюнків з історіями, з нетерпеливостью. А зараз давайте поглядим мультфільм. Мені треба хутенько бігти. Куди знов? Секретний експеримент протягувати. Лічите, що так. Мені необхідно поспіти на автобус. Ну який? Куди ти відправляєшся? У городський поселок Копись Аршанського району. Сябры тебе у гости запросили? Там живе шмат наших сяброў-гледачоў. Яны зараз патэлефанавалі і расказалі, што герб іх пасёлка таксама упрыгожвае заяц. Ой, и я хочу отправиться у Копысь. Главное поспеть купить билет и не ехать зайцу. Ой, глядите, цікавий герб і, напевно, цікаве место Копысь. А я раю, перш чим отправиться у подорожжя, прочитать, чим славится той ці інший город. Правильно, поцікавіцца, дзе знаходзіцца музей, ці знакамітая скульптура. І скласти свой маршрут. Так можна зберегчы шмат часу і паспець больш пабачыць. Вось гэтым мы і зоймемся адразу пасля праграмы. А потым возьмем дарослых і разам у падарожжа адправімся. І бацькі не будуць хвалявацца. І столькі можна расказаць сябрам, калі сустрэнемся ў школе пасля канікул. А зараз я прапаную паглядзець мультфільм. А ведаеце, чаму я з самага пачатку праграмы не паказваўся? Спаў! Ці камп'ютар рамантаваў? Ці лісты ад нашых гледачоў пералічваў? Не тое і не другое. Ну, расказвай хутчэй, што ты там такое прыдумаў? Я вырашыў правесці эксперымент, колькі новага і цікавага можна даведацца з добраранка. Ну, і што ты высветліў? Вельмі многа. Толькі ёсць адна умова. Гавары, якая? Трэба не прапускаць ні аднаго выпуску нашай праграмы. І ўключаць яе роўна ў 7 гадзін раніцы. А той, хто па якой-небудзь прычыне прапусціў эфір добраранка, няхай шукае яго на сайце нашага тэлеканала. Памятаеце, як ён называецца? Беларусь-3. А мы вельмі любім гледачоў, якія адпраўляюць нам лісты. Ды не простыя, а з адказамі на пытанні нашых віктарын, з малюнкамі і аповедамі пра сябе. І нашы пастаянныя гледачы ведаюць, што аўтары лепшых малюнкаў і лістоў абавязкова атрымліваюць невялікія падарунчыкі ад нас і часопіса «Рукзачок». Сябры, памахайце нам рукой, хто атрымаў такія лісты. Лічым, што заняткі ў школе і розных гуртках не перашкодзяць вам і ў верасні быць такімі ж актыўнымі удзельнікамі нашых віктарын і конкурсаў. Да пачатку новага навучальнага году засталося 2 тыдні. Правядзіце іх з карысцю. Паспейце і выспацца, і на вуліцы пагуляць. Ой, і кніжку пачытаць, і пападарожнічаць. А зараз самы час дамовіцца пра наступную нашу сустрэчу. Яна адбудзецца заўтра зранку у нашым